По березе сожа осілки сяліліся, вясною кахалі, осень жаніліся, рупліва зямельку сваю засявалі. Осень надышоў вялікі спас. Спас і сапраўды ёсць першае восеньскае свята. Спас усяму рабочы час. Пра макавей роснае гавораць. Прыйдзе спас насыціць нас. Першы спас провады лета. Ад першага спаса холодна раса. Спас усім у рабочы час. На мядовы спас 100 мядоў для вас. Дзякуй Богу, добра прайшла царкоўная служба. Зрабілі вадзяную адправу, асвяцілі агародніну, мак, мёд. Вось, дзяўчаткі, я прынесла з царквы пасвяцоную ваду, лекавыя расліны і кветкі. Зараз засталося толькі прайти праз ручай, каб не хварэць у наступным годзе. Мядовы спас ідзе, дарункі всім нясе. У нашага спаса ды ўсяго в запасе, і дождж, і ветры, і шэра пагодзе. Мёдам залатым поманіць нас, галаву дурманіць мядовы спас. Пагуляйце, людзі, пра запас, мы будзем успамінаць мядовы спас. Залатым поманіць нас, галаву дурманіць мядовы спас. Пагуляйце, людзі, пра запас, мы будзем успамінаць. А вось і Крышаў прыехаў, хутчэй да нас песні пець ды танцаваць. Крышаўскі раён. Аплодысментамі вітаем горад Магілёў. Сустракаем сяброўскасцю. Хоцімская зямелька, як зморанаму. Хто з песнями, той щасливий. Вітаєм! Шереховський район! Кармянськ. Гучними аплодисментами сустракаем. В своїм краю я район. Добрый день, уважаемые участники, дорогие зрители и просто все те, кто сегодня находится на нашей славной Славгородской земле. Я хочу пожелать всем присутствующим на этой поляне, всем тем, кто был и уехал, и тем, кто еще сегодня и завтра приедет, мира, добра, благополучия, здоровья, а самое главное верить, что все у нас будет хорошо. И самое главное, что это хорошо мы можем сделать своими собственными руками. С праздником! Дякуем вам, поважанный Максим Валентинович.